Прывітанне, шановнае спадарства, з вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля Культура. Віншую вас з Новым годам. Спадзяюся, што вы добра пачуваецеся пасля ягонага святкавання і што падарункі, што вы знайшлі пад навагодняй ялінкай, вам спадабаліся. Ну а сёння я хачу распавесці вам пра таго, хто вам іх прынёс. І вы скажаце, ну, відавочна ж Дед Мароз, барадазваты, ці ягоны капіталістычны аналаг Санта-Клаус. А адкуль яны ўзяліся ў нашай культуры? Давайте разбирацца. Правобразам Санта-Клауса з'яўляецца агульнахрысціянскі святы Мікалай Цудатворца, альбо Мікалай Мірлікійскі. У яго была складаная і насычаная біяграфія, і, здаецца, няма іншага святога ў хрысціянстве з такой разнастайнасцю цудаў, як у святога Мікалая. Увогуле, такая біяграфія, што хопіць на 2 жыцці. А і ў выніку так і аказалася. Бо, пачынаючы з 10 стагоддзя, у вобразе таго, каго мы называем свяціцелем Мікалаем, звучылася 2 чалавекі. Свяціцель Мікалай Мірлікійскі і свяціцель Мікалай Пінарскі. Адбылося гэта не толькі з-за аднолькавых імёнаў, але з-за падабенства акалічнасцяў жыццяў святых. Абодва родам з Лікіі, арцыбіскупы, ушанаваныя свяціцелі і цудатворцы. Свята яго памінання прыпадае на снежань, незадоўга да калядаў. Свяціцель Мікалай традыцыйна быў апекуном шматлікіх прафесій, у тым ліку і пекараў, у якіх існавала традыцыя на дзень святога Мікалая дарыць выпечку бедным і дзецям. Святога і сапраўды малявалі з 3 хлябамі, але паступова гэтыя атрыбуты сталі ўспрымацца як мяшочкі з золатам, якія ён падкінуў бедным дзяўчатам. Паводле жыцця святы Мікалай уначы падкінуў кашалёк з грашыма ў хату нейкага збяднелага гаражаніна, які, маючы 3 дачок і не маючы грошай на пасаг, задумаў прадаць адну з іх у публічны дом, каб мець магчымасць выдаць астатніх замуж. Ну, а значыцца, гэты кашалёк Мікалай быццам бы кідаў праз комін, на якім дзяўчаты сушылі свае панчохі, і падарунак трапіў у адну з іх. Пазней гісторыя паўтарылася з кожнай з дачок, а за Мікалаем трывала замацаваўся вобраз дарыльшчыка. У выніку 6 снежня, у дзень святога Мікалая па царкоўным календары, у краінах Еўропы было прынята дарыць дзецям падарункі ад яго імя. Прытым падарункі падкладаліся ноччу, правільна, у панчохі. Дзецям, зразумела, расказвалі проста пра таемны падарунак на пасаг бедным дзяўчатам без удакладнення драматычных дэталяў бацькоўскага плана па выпраўленні матэрыяльнай сітуацыі. Але, можа, і расказвалі. Часы былі больш суворыя. Узгадайце тыя ж казкі, іх арыгінальныя версіі са смярцямі, катаваннямі і гэтак далей. Пасля, у перыяд рэфармацыі, калі не ўхвалялася шанаванне святых, у Германіі і сумежных краінах персанажам, які раздае падарункі, стаў маленькі Хрыстосік. А дзень іх уручэння быў перанесены з 6 на 24 снежня на час калядных кірмашоў. Пасля, у перыяд контррэфармацыі, падарункі дзецям зноў сталі ўручацца ад імя святога Мікалая, але дату пакінулі пратэстанцкую, на каляды. Аднак не паўсюль. Так вось дзеткам Нідерландаў асабліва пашчасціла. Ім святы Мікалай прыносіць падарункі і 5 снежня, і на каляды. Менавіта дзякуючы галандскім каланістам, што заснавалі ў 1650-е гады паселішча Новы Амстэрдам, зараз Нью-Йорк, культ святога Мікалая трапіў на паўночна-амерыканскі кантынент. Пры гэтым ангельскія пурытане, якія асвойвалі Паўночную Амерыку, каляды спачатку не адзначалі, бо лічылі іх паганскім святам, а спевы харалаў і іншыя яго складнікі грахоўным баўленнем часу. Радыкалы. Існуюць сведчанні аб тым, што аж да сярэдзіны 19 стагоддзя шматлікія пратэстанцкія абшчыны замыкалі свае храмы на каляды. Да грамадзянскай вайны толькі 13 штатаў адзначалі гэтае свята. У сярэдзіне 19 стагоддзя сітуацыя пачала мяняцца. Перш за ўсё, з-за масавай эміграцыі ў ЗША каталікоў-ірландцаў, якія ўцякалі ад голаду 45-52 гадоў.
Паступова каталіцкія традыцыі адціснулі пратэстанцкія, і ў 1870 годзе каляды сталі афіцыйным амерыканскім святам. Але каб рэальнасць змянілася, спачатку яе трэба прыдумаць і апісаць. Пажадана ў выглядзе добрага літаратурнага тэксту. Напярэдадні калядаў 1823 года універсітэцкі выкладчык усходняй і грэцкай літаратуры Клімент Кваркмур апублікаваў вершаваную калядную казку, якая апавядала пра Санта-Клауса, казачнага персанажа, які дорыць дзецям падарункі. У гэтым вершы ўпершыню былі згаданыя 8 з класічнай дзявяткі аленяў Санта-Клауса. Паэма стала вельмі папулярнай, і крыху пазней, у 1863 годзе, знакаміты амерыканскі мастак-ілюстратар Томас Наст намаляваў Санта-Клауса па яе матывах. У выніку ўсё гэта так добра зайшло, што Наст выпусціў мноства пацешных малюнкаў для дзяцей з вясёлымі сцэнкамі з жыцця Санта-Клауса. Мастак упершыню згадаў пра тое, што Санта жыве на паўночным полюсе і вядзе адмысловую кніжку, куды запісвае добрыя і дрэнныя ўчынкі дзяцей. Па малюнках Наста можна прасачыць паступовую трансфармацыю аблічча Санты ад такога пажылога эльфа ў футравым строі да больш рэалістычнага і вясёлага персанажа ў кажушку. Здаецца, што Наст змаляваў Санта-Клауса з самога сябе. Бо мастак быў мажным чалавекам невялікага росту, з вялікімі вусамі, шырокай барадой. Першапачаткова кажушок быў карычневага колеру, аднак амаль адразу ў працэсе выхаду новых малюнкаў стаў набываць чырванаватае такое адценне. А ўжо ў 1931 годзе кампанія Coca-Cola запусціла рэкламную кампанію для павелічэння продажу ахаладжальных напояў у зімовы час. Для гэтага ілюстратар і рэкламіст Хэден Сандблом стварыў знакамітую, знаёмую нам усім выяву абаяльнага Санта-Клауса. Тую з рэкламай з грузавікамі. Як гэта часцяком бывае, пры вялікім поспеху якогось праекту за мастаком шчыльна замацаваўся вобраз стваральніка Санта-Клауса. Хаця ён зрабіў яшчэ шмат чаго іншага. Напрыклад, вокладку каляднага выпуску Плейбоя за 1972 год. Нават не ведаю, пра што тут жартаваць, пра снегурачку ці пра гісторыю з панчохамі з жыцця святога Міхалая. Паралельна, і ў асноўным у 20 стагоддзі, пад уплывам вобразаў святога Мікалая і Санта-Клауса з'яўляліся новыя нацыянальныя версіі зімовага дарыльшчыка. Звыклы нам Дзед Мароз пачынае фармавацца як літаратурны персанаж і выява яшчэ ў 19 стагоддзі, але як носьбіт падарункаў на Новы год гэта ўжо савецкае вынаходніцтва 30-х гадоў. У Францыі падарункі пачаў прыносіць Пэр Ноэль, Папа Ноэль. У Фінляндыі калядны дзед Йоулупукі. Назва паходзіць ад традыцыі пераапранання ў касцюм і маску казла, а таксама фігуркі саламянага казла, якія суправаджаюць калядныя святы ў скандынаўскіх краінах. У буддысцкіх рэгіёнах Расіі гэты функцыянал навесілі на белага старца па імені Саагаан Убген. З падабенства з заходнім Санта-Клаусам у яго толькі сувязь з рагатымі парнакапытнымі, бо белы старец лічыцца апекуном сайгакаў. Але майго улюбёнейшага нацыянальнага Дзеда Мароза клічуць Панча Клаус. Ён з'явіўся на поўдні ЗША дзякуючы лацінаамерыканскаму руху за грамадзянскія правы ў 1970-х гадах, і ягоны вобраз цесна звязаны з дабрачыннасцю, абменам падарункамі і мерапрыемствамі для бяздольных дзяцей. І зноў жа, паміж стварэннем выявы і вобразу ягонай папулярызацыі ёсць часавы зазор. У 1956 годзе знакаміты мексікана-амерыканскі гітарыст, спявак і кампазітар Лала Герэра напісаў парадыйную песеньку «Панча Клаус». Сэнс там такі: хлопчык у калядную ноч чакае Санта-Клауса і падарункі, але маці гатуе, тата танчыць, браты і сёстры слухаюць музыку. Тут раздаецца дзіўны гук. Але гэта ўсяго толькі п'яны дзядзька Педра. Хлопчык ужо і не спадзяецца, што Санта-Клаус прыляціць з-за ўсяго гэтага твуму, але раптам яго хтосьці кліча, і ён замест паўночных аленяў бачыць 4 пілых
ослікаў, запрэжаных у каляску, поўную цацак. Лейцы трымае тоўсты маленькі дзядзечка ў самбрэра, які заяўляе, што ён стрыечны брат Санта-Клауса з поўдня ад мяжы. Мексікана-амерыканскай мяжы, зразумела. Яго клічуць Панча Клаус, і ён прывёз падарункі. I am Santa's cousin from south of the border. My name's Pancho Claus, and I brought what you ordered. I heard him exclaim as he drove past the porches, Merry Christmas to all, and to all buenas noches. Лічыцца, што Панча Клаус прыбывае з паўднёвага полюса. Ён носіць чорныя або чорныя з сівізной валасы, бараду, часам вусы, на галаве, значыцца, мае самбрэра ці капелюш фядору, а замест чырвонага кафтана або футра выкарыстоўвае накідку понча альбо звычайны гарнітур. З'яўленне асобнага зімовага дарыльшчыка для лацінаамерыканскіх дзяцей у ЗША даволі цікавы феномен. Мне здаецца, што апроч нацыянальнай культурнай спецыфікі тут працуе яшчэ і сацыяльны і эканамічны фактар. Мажны, белы, амерыканскі Санта-Клаус выглядае чужародным у лацінскім гетта каля мексіканскай мяжы. Гратэскава, але вельмі выразна гэты вайб можна апісаць чорным анекдотам. Памятаеце, дзе Санта-Клаус ляціць у сваіх санях над Афрыкай, і дзеці машуць яму, просяць падарункаў, а той адказвае: «Хо-хо-хо, Санта дорыць падарункі толькі тым дзеткам, што добра кушаюць». Прашу прабачэння за гэты жарт. І хачу пажадаць вам выдатнага года. Дарэчы, а хто прынёс вам гэтыя падарункі? Пішыце ў каментарах, калі гэта для вас бяспечна. Стаўце лайкі ды падпісвайцеся. Ну а я з вамі развітваюся, але ненадоўга, бо тым разам абяцаў распавесці пра каралёў вешчуноў. Іх свята ўжо зусім скора, таму ў хуткім часе пабачымся каля культуры. Беражыце сабе, спажывайце мастацтва. З вамі быў Мікіта Моніч. Пока-пока. Papa in the front room with all the muchachas was dancing the mambo and doing the cha-cha. My brothers and sisters were out in the hall listening to Elvis sing rock and roll.